Мерапрыемства было запланавана ў рамках года малой радзімы. На прыкладзе Мядзельскага района журналісты рэдакцыі рэспубліканскіх, абласных і раённых СМІ пазнаёміліся з развіццём курортнага краю. Патэнцыял дазваляе развівацца раёну па двум асноўным напрамкам – рэкрэацыйнаму і турыстычнаму. Асаблівая ўвага надаецца сельскагаспадарчай вытворчасці на аснове выпуску экалагічна чыстай прадукцыі. Удзельнікі прэс-тура наведалі пабудаваныя ў ходзе рэалізацыі дзяржаўнай праграмы гасцініцу «Мядзел», ЗАГС, Набярэжную. Что касается дальнейшего осуществления этих проектов, то надо подумать, чтобы они, естественно, не выпадали из этой системы, а развивались. То есть это в рамках надо программы действовать. У рамках дзяржаўна-прыватнага партнёрства і эфектыўнага супрацоўніцтва з экскурсійна-турыстычным комплексам «Аптэкарскі сад» Мядзельскі раён набывае статус беларускай чайной столицы. Объект «Аптекарский сад» создавался в рамках государственной программы развития Нарочанского региона. Открыл он, распахнул свои двери 11 июля 2014 года и действительно уже имеет на сегодняшний момент 5-летнюю историю. Унікальны ландшафтны аб'ект «Аптэкарскі сад» размясціўся ў лесе ў маляўнічым кутку каля 3 азёр Мястра, Нарач і Белая. Тут сабраны ботанічныя калекцыі, больш за 250 відаў лекавых, дэкаратыўных і рэдкіх раслін. Ёсць нават тыя, што занесены ў Чырвоную кнігу Беларусі. Моя задача, как я уже объяснял, заготовить качественное сырье и отдать его на производство. А там уже наши технологи, согласно технологической карте, все мешают, делают и изготавливают. У ходзе прэс-тура, арганізаванага Нацыянальным прэс-цэнтрам Рэспублікі Беларусь, 10 мая была прадстаўлена спецыялізаваная тэхніка, тэхналогіі вырошчвання лекавых траў і іх выстава, прэзентацыі і дэгустацыі чайнай прадукцыі «Калі ласка» вядучага беларускага вытворцы «Беласептык». Майстар-клас па вырабу і заварванню фітачаёў, выстава самавараў этнакультурнага комплексу «Наносы на васелье». На комплексе и водяная мельница работающая, хлебопекарня, мы печем хлеб на закваске по рецептам середины 19 века. Мы варим сыры, у нас конное шоу, очень хорошая эстрадно-цирковая программа. У нас там 5 музеев пока. Музей самоваров, музей истории денежного обращения Беларуси, хороший музей сельского быта. Прыцягнула да сябе ўвагу і квітнеючая сакура, такая рэдкая для Беларусі расліна. Па словах работнікаў аптэкарскага сада, ў гэтым годзе яе квітненне б'е рэкорды. Ужо 21 дзень прыгожай суквецці радуюць турыстаў комплексу. Нарочанская земля уникальна. Несмотря на то, что мы привыкли наблюдать цветение сакуры в Японии, мы сегодня вместе с вами можем видеть, как цветут 16 деревьев сакуры, посаженных 5 лет назад на территории аптэкарскага сада. Ярким моментом чайного квеста стали показальные выступления парашютистов Минского клуба «ДОСААФ» и удел летчика-космонавта, уродженца Беларуси, героя России Олега Новицкого. Очень комфортно чувствую в деревне. Причем, наверное, я давно уже читал такой факт, что человек, который вырос на земле, ему нужно больше личного пространства. Допустим, когда я нахожусь в городе, когда вокруг много людей, мне некомфортно. Мне нужен какой-то простор. Поэтому меня больше удовлетворяет именно вот маленький город, деревня. Это мое. Лётчык-касманаўт з задавальненнем слухаў апавяданні траўніцы аб карысных уласцівасцях лекавых раслін. Знаёміўся з аб'ектамі аптэкарскага саду. На алеі ганаровых гасцей пасадзіў сваё дрэва і з падрыхтаванай экалагічна чыстай натуральнай сыравіны па свайму густу зрабіў чайны збор. Подготовлен интересный сбор, я даже не знаю пока его состав, но по секрету могу сообщить его название. Нарочанская зорка. Жамчужину Беларусі возера Нарач яму прыходзілася бачыць з вышыні 430 кіламетраў. Аднак наведаць маляўнічыя месцы атрымалася ўпершыню. Пра візіт ураджэнца Беларусі, героя России, кіраўнікам Мядзельскага райвыканкама і турыстычнага цэнтра будуць нагадваць фотаздымкі з выглядам возера Нарач з космосу. У сваю чаргу касманаўт Олег Новицкі не забудзе сардэчны прыём у беларускай чайнай сталіцы, дзе меладычна гучалі словы «Калі ласка». Каждый человек должен думать прежде всего о той земле, на которой он родился, и делать максимум для того, чтобы она процветала. За гады рэалізацыі дзяржаўнай праграмы развіцця курортнай зоны Нарачанскага рэгіёну ў перыяд з 2011 па 2015 гады раён істотна змяніўся. Палепшылася добраўпарадкаванне населеных пунктаў, з'явіліся новыя сацыяльныя аб'екты, павысілася інвестыцыйная і турыстычная прывабнасць. Па завяршэнні дзяржпраграмы Мядзельскі раён працягвае нарошчваць патэнцыял, перш за ўсё за кошт існуючых здраўніц. Сёння яны карыстаюцца вялікай папулярнасцю. У мінулым годзе ў гэтых краях адпачылі
жылі 78 тысяч чалавек. 40% з іх жыхары России, Литвы, Латвии, Эстонии, Украины. Нарачанскі край – месца, прызнанае адным з самых экалагічных у краіне. Шматвекавы вопыт і веды еўрапейскіх манастыроў у спалучэнні з сучаснымі тэхналогіямі ландшафтнага дызайну дазволілі заснаваць экскурсійна-турыстычны комплекс «Аптэкарскі сад», вырошчваць рэдкія лекавыя расліны і, галоўнае, вырабляць свой айчынны прадукт – беларускую гарбату. І ў хуткім часе яе смак пазнаюць еўрапейцы. Алеся Ушакова, Тацяна Карашкова, Алексей Андраевский, МКТБ.